Вось. Фу, здаецца, хопіць. О, добры вечар! Прывітанне! А, вось дзе мае леечкі. Буслік, ты вырашыў дапамагчы мне кветкі паліваць? О, зусім не. А навошта ты тады іх узяў, калі кветкі не збіраешся паліваць? У мяне расліны без вады засталіся. Папрасіў кветачак за мяне прабачэння, калі ласка. За што? А ну, хуценька, а давай лейкі і вядзерцы. Яначка, Яначка, пагуляй з чым-небудзь яшчэ. Мне вельмі патрэбныя лейкі і вядзерцы. Навошта? Я хачу падрасці. І што ты будзеш рабіць дзеля гэтага? Станеш на вядзерцы і будзеш здавацца вышэйшы? Не, ні на што я станавіцца не буду. Я хачу падрасці, як сапраўдная кветачка. Ха, хочаш стаць жоўценькім ці чырвоненькім? Цікава паглядзець. Не, я хачу застацца бялюткім буслікам, толькі стаць вялікім ой. Буслік, ты зусім мяне заблытаў. Ці гавары, каб я ўсё зразумела, ці аддавай мае лейкі і вядзерцы. Ай, буду тлумачыць. Слухай уважліва. Для таго, каб кветкі раслі, мы іх паліваем. Ой, Буслік, ты хочаш сказаць, што для таго, каб ты падрос, цябе трэба паліць? Ты правільна здагадалася. Вадой з лейкі? Вядома. Яночка, дапаможаш мне? Ну ты ж мой сябр, таму я, вядома, дапамагу. Цябе якой лепш вадой паліваць? Цёплай ці халоднай? Можаш і халоднай. Магчыма, так я яшчэ хутчэй вырасту. Ну? Ой, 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 ой. Буслічак, цярпі, цябе трэба намачыць як трэба, інакш не вырасцеш. Добра, буду цярпець. Палівай мяне з лейкі. Ой, ой, ой. Буду тваі. Ой, ой. Ой, што тут адбываецца? Дожджык у пакоі? А імя гэтага дожджыка Яна. Буслічак, ты чаго такі мокры? Няня Палінка, не трэба яго сушыць. Гэта чаму? Падзьме вецер, буслік яшчэ прастудзіцца. Няня Палінка, не трэба выціраць бусліка, бо так ён не вырасце. Папа Палінка, паслухай Яночку, інакш я не вырасту. Як гэта не вырасцеш? Гэта яшчэ чаму? Цябе трэба высушыць, а інакш ты пачнеш чхаць і кашляць. А мне трэба вырасці. Паслухай мяне. Хто многа хварэе, той вельмі павольна расце. А хто хоча быць вялікім, трэба быць здаровым, з сухім носікам, сухой галоўкай і сухімі ножкамі. Яначка, нясі сюды фен. Ай, чакай, чакай. Буслічак. Не падыдзе. Ой, давай яго сюды. Мы не можам губляць часу. Нічога не атрымалася. Чаму не атрымалася? Мы цябе высушылі, і ты не будзеш ляжаць у ложку з тэмпературай, чхаць і кашляць. Але я не змагу вырасці так хутка. Буслік, а можа не паліваць цябе вадой, а піць ваду, га? Ай, няправільна ты прыдумала. Нясіце мне многа-многа вады. Добра. Буслічак, а ты не перадумаў станавіцца вялікім? Не, я ўпэўнены ў гэтым. Вось, трымай. Ой. Будзеш у кубачак наліваць ці з трубачкі піць? Не ведаю. Буслічак, паглядзі, гэты слоік большы за цябе. Ой-ой-ой-ой, і праўда, вада спачатку пачне вылівацца з вушэй, Ой. а потым... Што будзе потым, Яначка? І што будзе? Ты лопнеш, быццам паветраны шарык. Ой, ой, І ўсё. ой, не трэба мне гэтых слоікаў. Я не хачу лопнуць, як шарык. Пах! Ой-ой-ой, што ж цяпер нам з табой рабіць? Ой, не ведаю. Я вельмі хачу вырасці, як сапраўдная кветачка. Буслічак, я тут падумала, кветачкі растуць, калі да сонейка цягнуцца. Правільна! Як мы раней пра гэта не ўспомнілі? Тым, хто хоча падрасціць, трэба больш на свежым паветру гуляць, носік сонейку падстаўляць. Ой, тады я пабег. Не-не-не, сёння ўжо сонейка спаць лягло, а вось заўтра раніцай можна з ім павітацца. А зараз давайце глядзець мультфільм. Ой, давайце. Глядзім, сябры. Ой, усе памятаюць, што ў сне дзеткі растуць. Вядома. Праўда? Таму хуценька бяжыце мыць тварыкі, чысціць зубкі і кладзіцеся ў ложачкі. Ой, цікавых сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Я спаць. Дабранач, маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.